Кохані дівчинки і хлопчики. Зачитався я, вибачайте. Хочу вам сказать, что у календарі столько цікавого можна прочитати. Ось, наприклад, чи ведали ви, що сьогодні, 5 червня, відзначається Всесвітній день навкольного асяроддя? І я не ведал, а тепер ведаю. Это ж мой день! 5 червня мой день, моє свято! Что? Яго день? Яго свято? З чого гэта Буслік гэта придумав? А я вельми люблю святы и подаруночки люблю. Гэта я люблю святы и подаруночки. Я так люблю, что каждый день готовы их отрымливать. Каб мне кто-нибудь сегодня подарунок вручил, я б так порадовался. Буслик, А, ты что такое говоришь? ой, Тёма, привитание. Привитание, ну? Что? На что у девчонок и хлопчиков подарунки выпрашиваешь, а? Да не, что ты? Я совсем не выпрашиваю. Я щочу. Я просто разважал. Сегодня мое свято, и я подумал... Якое гэта сёння твоё свято? Сусветный день навакольнага асяроддзя. Сёння? Сусветный день навакольнага асяроддзя? Ага. Да гэта не твоё, Буслік, свято, не твоё, а моё. Куды гэта ён? Моё! Бачыш, як я да яго падрыхтаваўся, а ты не. Так што, Буслік, не трэба прысвоіць сабе чужога. Сусветны дзень навакольнага асяроддзя, мой дзень. Цёма, да святкавання гатовы. И Буслик готовы. Что? И я, Тёмочка, не только готовы. Я про гэта свято ўсё ведаю. Ну и что ж ты ведаешь? Гэты дзень створаны для таго, каб нагадваць усім, як важна берагчы прыроду, а значыць, мяне. Хто сказаў, што цябе трэба берагчы? Я? Ну придумал, ну сказал. Все правильно, я сказал. Буслик, ну чего тебе берагчы? Берагчы трэба, ведаеш каго? Кого? Не, правда, сябры? Неправда. У нас гэтых янотаў ведаеш колькі? Ну и колькі? Шмат. Гэта бусло у нас шмат. Куды ни паглядзі, адны буслы наўкол. Гэта янотаў столькі. Куды ни паглядзі, паўсюль яноты хітруны. Усё, не размаўляю с тобой. Ты свято мне сапсаваў. Гэта маё свято. Прывітанне, мои маленькие сябры. А чаго это вы один до одного спинами стали? А, я зразумеў, вы гуляете. Я с вами. Як гуня называется? Мы не гуляем. Не гуляете? Так, я зразумеў. Зноў пасварыліся? Гэта ён вінаваты. Але ў чым? Хто мне першы скажа, той поедет со мной у новую вандроўку. А ён гаворыць, што гэта я мой, а я кажу, што гэта мой. А ён хоча падарунак, я Так, стоп, Тёма, Буслик, стоп. Ну, я зразумеў, што ў чарговае падарожжа я адзін накіруюся. Нічога, мне не прывыкаць, я спраўлюся. Нестора, ты ведаеш, які сёння дзень? О, вядома, сёння 5 чэрвеня. А якое сёння свято? Сусветны дзень навакольнага асяроддзя. Свята, якое нагадвае пра унікальнасць прыроды і пра тое, што яе неабходна берагчы. Мы за яго пасварыліся. Я лічу, што гэта маё свята, і мяне трэба А аберагаць. я лічу, што мяне. Можа, вы яшчэ і падарункаў чакалі? Ага, чакалі. Сябры мае, прырода – гэта вельмі складаны арганізм. І нельга нават сказаць, што, напрыклад, жывёлы галоўныя, а птушкі даданыя. У прыродзе ўсё ўзаемазвязана. Не будзе адных, не будзе другіх. Немагчыма клапаціцца пра жывёл і не думаць пра птушак,
птушак, раслін, зямлю, ваду, паветра. Усе галоўныя, усе патрэбныя, незаменныя. Усе і ёсць частка прыроды. І клапаціцца трэба пра ўсіх і ўся. Так, правильно. Так што ўсе вашы спрэчкі і крыўды – гэта глупства. І самае лепшае, што вы зараз можаце зрабіць, гэта памірыцца. Тёма, не крыўдуй на мяне. А ты, Буслік, на мяне. Мы ж сябры. Вось, малайцы. Ну а зараз паглядзім мультфільм. Конечно. Глядзім, сябры. Ну што, сябры, надышоў час развітвацца. Мы жадаем усім добрай ночы. І салодкіх сноў. Добраноч! Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы.